Абмеркаваць вынікі масштабнага добраўпарадкавання Мазыра за апошнія 7 месяцаў мэта сённяшняга пасяджэння ў раённым выканаўчым камітэце. Старшыня гомельскага аблвыканкама Геннадзь Салавей наведаў горад над Прыпяццю, каб пракантраляваць выкананне мерапрыемстваў па паляпшэнні дабрабыту Мазыра. План добраўпарадкавання закранае ўсе сферы сацыяльна-эканамічнага жыцця горада. Як мясцовыя ўлады выконваюць распараджэнні губернатара, даведаўся Мікалай Скінція. Атмасфера пасяджэння выключна рабочая. Ідзе абмеркаванне важнейшых пытанняў гарадскога дабрабыту. Галоўнае патрабаванне да дакладчыкаў – паведаміць канкрэтныя лічбы. Колькі працэнтаў работ на сёння выканана? Кіраўніцтву вобласці важна прасачыць працэс цалкам. Напрыклад, добраўладкаванне сферы аховы здароўя праходзіць паспяхова. Гатоўнасць аб'ектаў – ад 90 до 100%. Сярод бліжэйшых планаў – замена ліфтаў у гарадской бальніцы і закупка апаратаў ультрагукавога даследавання для роддома. Яшчэ адно з важнейшых даручэнняў губернатара абыходзіцца сваімі сіламі. Калі ёсць магчымасць прыцягнуць да будаўнічых работ спецыялістаў менавіта з нашага рэгіёна, ёй неабходна карыстацца. У цэлым відавочна маштабнае абнаўленне горада на фінішнай прамой. У прямым крові фасада завершаюцца работы па замене аграждэння тэрыторыі. Сколько працэнтаў выконаных работ? Все выше 90-95 по всем объектам. Першапачатковы план добраўладкавання Мазыра уключаў 222 мерапрыемствы. Пазней спіс пашырыўся. Ён ахапіў практычна ўсе бакі жыцця горада над Прыпяццю. Гэта рамонт дарог, спартыўных аб'ектаў, устаноў сацыяльнай сферы і культуры, аб'ектаў МНС і многае іншае. Установы адукацыі будуць цалкам падрыхтаваны да навучальнага года. Апошнія работы гарадскога добраўладкавання неабходна выканаць да пачатку кастрычніка. Наша задача выполніць все работы качественна, установленыя сроки, вести все объекты достойно. Сегодня с отчета увидели, что и строительный комплекс, и хозяйственным способом те работы, которые выполняются нашими организациями, учреждениями, уже на завершающей стадии. Мазыр – найбуйнейший город районного значения в области. Так само он уваходит у тройку значных промысловых центров региона. Его насельництво – больше за 100 тысяч человек. Пильная увага и контроль сбоку областного керавництва указывают – на Мазыр робятся великие ставки. Для города это импульс не спынять темпы на шляху развития. Мікалай Скінціян, Ігор Марышынка, Телерадыёкампанія Гомель.